Усім прывітанне. Зусім нядаўна я распавядаў вам пра значнасць фасолі ў беларускай кухні. Калі не глядзелі, прапаную паглядзець гэтае відэа. А сёння прыгатуем бабоўнікі, ці, як кажуць на брэшчыне, бобэнікі. Такую назву можна сустрэць у Іванаўскім раёне. Фасолю на берасцейшчыне называлі па-рознаму, напрыклад, на Століншчыне, Піншчыне, Бярозаўшчыне. Яе называлі бобам. І менавіта таму, нягледзячы на назву, гэтую страву гатуюць з фасоллю. Асабліва папулярныя бабоўнікі ў Камянецкім, Іванаўскім і Пружанскім раёнах. Калі бабоўнікі гатуеце ў вашым раёне, абавязкова напішыце пра гэта ў каментарах. Паехалі, але для пачатку падпішыся, каб не прапусціць новае відэа. Фасолю заліць халоднай вадой і пакінуць на 10-12 гадзін. Затым перакласці ў рондаль, заліць вадой і варыць да гатоўнасці. У канцы дадаць соль, пасля варэння зліць вадкасць, а фасолю перацерці. Сфармаваць невялікія галушкі і пакінуць, каб маса астыла. Калі вам падабаецца мой контент, вы можете падтрымаць канал праз Patreon, спасылка ў апісанні. Ваша падтрымка вельмі важная. Бульбу нацерці на дробнай тарцы і старанна адціснуць лішнюю вадкасць. У бульбяную масу дадаць яйка, бульбяны крухмал, які асеў у бульбяным соку, а таксама спецыі. Дакладную грамоўку страў беларускай кухні вы можете знайсці ў маім тэлеграм-канале. З бульбяной масы сфармаваць аладку, у цэнтр пакласці фасолю, акуратна злучыць краі і сфармаваць бабоўнікі даўгаватай формы. Абсмажваем на патэльні з усіх бакоў да румянай скарыначкі. Падаем бабоўнікі са смятанай і скваркамі, у перыяд пасту яйка можна не дадаваць. Падпісвайцеся, ставце падабайкі, пішыце каментары і смачна есці!